На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 13 верасня і гэтым разам абвесцім умовы міжнароднага літаратурнага конкурсу, прысвечанага Константину Симонову. Прагуляемся па пляжах Бельгіі разам з незвычайнымі лаўцамі крэветак. Праанансуем знакавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3». А напрыканцы планамі на новы тэатральны сезон падзеліцца дырэктар тэатра юнага гледача Владзімір Савіцкі. Гэта і шмат іншай цікавай інфармацыі наперадзе. Заўтра ў тэатры імя Якуба Коласа ў Віцебску «Дурнічка» ў пастаноўцы Міхася Краснабаева паводле аднайменнага твора Лопа де Вега, прэм'ера якога адбылася сёлета ў красавіку. Гэту п'есу сам рэжысёр называе сапраўднай камедыяй. Яна дазволіла заняць у пастаноўцы акцёраў 3 пакаленняў коласаўцаў. Вас чакае касцюміраваная феерыя, насычаная гарачымі танцамі, эмацыйнымі песнямі, экспрэсіўным фламенка. Дарэчы, у 1968 годзе «Дурнічку» ўжо ставілі на сцэне коласаўскага тэатра. Сёлетняя пастаноўка была прадстаўлена ў межах тэатральных сустрэч на фестывалі мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску 2018. У Магілёўскай вобласці абвешчаны міжнародны літаратурны конкурс, прысвечаны памяці пісьменніка Константина Симонова і году малой радзімы. Ён праводзіцца ў 3 намінацыях: малая проза, паэзія і пераклад. Удзельнікам 15-18 гадоў прапануецца напісаць сачыненне ў эпісталярным жанры на тэму «Вітаю, мой равеснік з мірнага 21 стагоддзя». Для старэйшых тэма «І здаецца, што не было вайны». Конкурсныя работы варта даслаць да 1 лістапада. Урачыстая цырымонія ўзнагароджвання адбудзецца на сіманаўскіх чытаннях 2018 у Магілёве 30 лістапада, 1 снежня. Нагадаем, што Константин Симонов уславіў подзвіг абаронцаў Магілёва ў ліпені 1941 года, ні аднаго разу бываў у асаджаным фашыстамі горадзе. Пазней прыязджаў на месцы былых бітваў, сустракаўся з іх удзельнікамі. Да гадавіны заканчэння Другой сусветнай вайны ў кінатэатры «Цэнтральным» заўтра пакажуць музейнае шоу «Скрадзеныя скарбы Еўропы», якое знаёміць з невядомымі шырокай публіцы шэдэўрамі мастацтва, выкрэсленымі з гісторыі на мяжы 30-40-х гадоў мінулага стагоддзя. Фільм, зняты рэжысёрам Клаўдзіа Полі, прадстаўляе сабой захапляльнае падарожжа па Парыжы, Галандыі і Германіі, дзе адбыліся найважнейшыя выставы, што праліваюць святло на злачынствы той эпохі. З рэдкімі архіўнымі матэрыяламі, невядомымі гістарычнымі фактамі і цікавымі дэталямі знаёміць гледача знакаміты італьянскі акцёр Тоні Сервіла. Кожны тыдзень «Час кіно», сумесны праект Беларускай нацыянальнай акадэміі мастацтваў і тэлеканала «Беларусь-3» прадстаўляе лепшыя курсавыя дыпломныя работы выпускнікоў акадэміі. Асобныя з кінастужак здолелі атрымаць высокія ўзнагароды на міжнародных фестывалях, але так і не былі прадстаўлены шырокаму гледачу. Чарговы госць праграмы — рэжысёр, кінадакументаліст Іван Куракевіч. Глядзіце «Час кіно» заўтра ў 22:20 на «Беларусь-3». А адразу пасля заканчэння вашай увазе 2 кінанавелы Івана Куракевича «Моя дистанция» и «Без воды». Герой допускает к себе камеру наблюдать, когда с ним все нормально, когда все так гладенько. А как только возникают у него какие-то ситуации странные, там, которые интересны драматургически, да, вот тогда люди начинают, скажем так, тебя отодвигать камеру, потому что это уже личное. 9-й міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод» распачнецца ў Гомелі ўжо заўтра. Заяўкі на ўдзел падалі 37 калектываў 7 краінаў і 7 ансамбляў з гарадоў-пабрацімаў. Усяго па падліку арганізатараў ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця фестывалю на стадыёне «Цэнтральны» возьмуць удзел больш за 1000 чалавек. Падчас палутарагадзіннай праграмы танцоўшчыкі створаць перад гледачамі маштабнае палатно пад назваю «Час выбраў нас». Упрыгажэннем форуму стане міжнародны турнір па бальна-спартыўным танцам на Кубак Гомеля «Залатая рысь». Да канца месяца ў новай культурнай прасторы галерэі «Арт Беларусь» у палацы мастацтва ладзіцца выстава мастачкі Настасі Колас «Пярэвараці». Выстава — рэфлексія на рэаліі існавання ў сучасным свеце. Культурная гібрыднасць, гісторыя ўплыву тэхналогій на штодзённае жыццё. Гэткая канцэпцыя прадстаўленых твораў. Настасья Колас нарадзілася ў Мінску, жыве ў Таронта, мае ступень бакалаўра мастацтва па дызайну моды універсітэта
Рыярсан у Торонто і магістра выяўленчага мастацтва па кінавідэааспірантуры Мілан Аверы, Нью-Йорк. Літаральна некалькі дзён таму ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь распачала работу выстава «Срэбраны век ювеліраў Расіі» са збору Дзяржаўнага гістарычнага музея Масквы. Значнае месца ў экспазіцыі адведзена ювелірным работам братоў Грачовых, ушанаваным узнагародамі на шматлікіх міжнародных выставах. Фірме Паўла Сазікава, які па праву лічыцца адным з родапачынальнікаў рускага стылю ў ювелірным мастацтве. Асобны аддзел выставы носіць назву «Срэбра рускай арміі». Усяго ў экспазіцыі 149 музейных рарытэтаў. А цяпер распавядзем, куды варта схадзіць гэтымі днямі кінаманам. Самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня, фільмы якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей. Пра ўсе кінанавінкі ў нашай адмысловай рубрыцы. Драма рэжысёра Михаила Раскольнікава «Часовыя цяжкасці» выходзіць на гэтым тыдні на шырокія экраны. Гэта гісторыя хлопчыка з прыроджанымі парокамі развіцця, несумяшчальнымі са звычайным ладам жыцця. Яго бацька, ролю якога выконвае Іван Ахлабыстін, прымае неадназначнае рашэнне. Ён адносіцца да сына як да здаровага чалавека ў надзеі менавіта такім спосабам справіцца з часовымі цяжкасцямі. Хлопец вырастае і, стрываўшы тысячы мучэнняў, за якія ненавідзеў бацьку, ўсё-такі спраўляецца са сваёй хваробай, становіцца топавым бізнес-кансультантам, які вырашае невыканальныя задачы. За аснову сюжэта ўзята рэальная гісторыя Аркадзя Цукера, распаведзеная на адной з тэд-канферэнцый. Ён хворы на ДЦП, і бацька падвяргаў яго суровым выпрабаванням, дзякуючы якім Аркадзь і стаў весці паўнавартаснае жыццё і нават у далейшым дасягнуў поспеху ў бізнесе. Разам з тым выходзіць самы чаканы фільм 2018 года «Драпежнік». Пасля поспеху фантастычнай стужкі «Жалезны чалавек 3» рэжысёр Шейн Блэк атрымаў прапанову зняць фільм пра касмічнага паляўнічага. Галоўны герой знаходзіць зласлівую іншапланетную расу на зямлі, але спачатку, як заўсёды, ніхто не верыць, што гэтыя стварэнні існуюць. Яго сын, хворы на аўтызм, становіцца ключавой фігурай у схватцы з драпежнікамі, паколькі хлопчык умее неверагодна хутка вучыць мовы і, мяркуючы па ўсім, зможа зразумець прышэльцаў. Гэтая стужка не перазапуск, а працяг фільма 1987 года, хоць сюжэт і утрымлівае мноства адсылак да арыгінала. У працэсе здымак разглядвалася магчымасць з'яўлення герояў мінулых частак, у прыватнасці персанажаў Арнольда Шварцэнеггера і Дэні Гловера. Даведацца, ці атрымалася прыняць удзел у стужцы самым знакамітым акцёрам Галівуда, можна ўжо сёння ў кінатэатрах. Культавы дэс-метал гурт «Вейдер» вяртаецца ў Мінск з унікальнай праграмай, прысвечанай чвэрцьстагоддзю дэбютнага шэдэўра «The Ultimate Incantation». Польскія дэйзеры заўтра ўвечары выканаюць альбом цалкам, як робяць на кожным канцэрце ўсходнееўрапейскага «Battering the East Tour». Падтрымае калектыў індастрыял-метал праект з Кракава «The Dizzy». А зараз кіруем позірк за межы нашай краіны. У цёплае надвор'е на пляжах Бельгіі можна назіраць незвычайнае відовішча. Рыбакі выязджаюць лавіць крэветак на конях. Гэтаму промыслу ўжо больш за 500 гадоў. Кожны год, каб атрымаць багаты улоў крэветак, рыбакі бельгійскага горада Каксейде прымацоўваюць да коней сеткі, заходзяць у воды паўночнага мора і ідуць уздоўж берага. Аднак у апошні час становіцца ўсё гарачэй, таму складаней захоўваць традыцыйны спосаб лоўлі, узрост якога налічвае амаль паўтысячагоддзя. Але рыбакі не адступаюць і імкнуцца захаваць справу продкаў. А яшчэ гэта добрая нагода правесці час з лепшым сябрам. Калі рыбачыш з лодкай, няма з кім пагаварыць, цішыня. Чуеш толькі гул матора, а тут я магу пагаварыць са сваім канём. Ён мой лепшы сябр. З судна можна злавіць значна больш крэветак, але я аддаю перавагу гэтаму спосабу. Традыцыя лоўлі крэветак на конях уключана ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. У мінулыя стагоддзі такім спосабам крэветак здабывалі не толькі ў Бельгіі, але і ў Нідерландах, Францыі і на поўдні Англіі.
22 верасня бацькі з дзецьмі могуць убачыць фантастычную казку прытчу, як літара «У» нескладовая ярылу сонца ў вырае выпраўляла. Гэта новы тэатральны праект кампазітара, сцэнарыста і прадюсера Рамана Арлова, вядомага па мюзікле «Чарадзей», а таксама дзвюх папярэдніх частак пра прыгоды літары ў Кароткава. Аўтар праекта вырашыў стварыць па адной казцы да кожнага сонцавароту. Перад прадстаўленнем, як і раней, у фае тэатра гледачы ўбачаць аўтэнтычныя народныя танцы і песні ад школы традыцыйнага мастацтва Вікторыі Міхна. Да пачатку навучальнага года ў Полацкім музеі беларускага кнігадрукавання распачалася выстава «Першае чытанне для дзетак беларусаў», прымеркаваная да 400-годдзя выдання першага буквара. Экспазіцыя знаёміць з букварамі розных часоў, дазваляе перанесціся ў маленства сваіх бацькоў, а таксама паўдзельнічаць у стварэнні новага буквара. Літаратурны музей Максіма Богдановича і рускі музей фатаграфіі з Ніжняга Новгарада запрашаюць на выставу «Максім і Максім», прымеркаваную да 160-годдзя з дня нараджэння ніжагародскага фотографа Максіма Дмітрыева, што аб'ядноўвае класіка беларускай літаратуры Максіма Богдановича і генія рускай фатаграфіі Максіма Дмітрыева. Гэта горад, які даў прытулак абодвум. Майстэрня «Новая фатаграфія Дмітрыева» з'явілася ў Ніжнім у 1886 годзе. Сям'я Богдановичаў пераехала ў горад на Волзе на 10 гадоў пазней. На выставе можна ўбачыць усе вядомыя на сённяшні момант здымкі паэта, зробленыя на працягу яго жыцця ў розных гарадах і рознымі фотографамі. І яшчэ. Заўтра Беларускі дзяржаўны акадэмічны тэатр юнага гледача распачне 63-й тэатральны сезон. Пра планы і прэм'еры бягучага года мы пагаварылі з дырэктарам тэатра Владимиром Савицким. Приветствуем вас, Владимир Константинович, и поздравляем ТЮЗ с началом нового 63-го сезона, с предстоящими премьерами. Который год подряд театр открывается «Синей птицей». Наверняка это не случайно. Во-первых, не случайно, потому что мы с этим спектаклем в новое здание после реконструкции вошли. Сезон у нас 63-й, правильно сказали, но с 31-го года у нас 88-й. У нас интересная история. Театр прерывал какое-то время действия, с 31-го года 88-й. С 56-го 63-й сезон, и 63-й сезон, первый сезон в статусе академического театра. Что касается открытия «Синей птицы», дело в том, что когда открывали театр новый, обновленный, хотелось, чтобы этот праздник был для всей труппы, для всего коллектива. Поэтому выбрана была такая массовая, большая история, мне кажется, очень сегодня современная и очень интересная, где заняты вся труппа, работает весь коллектив театра на это открытие. Поэтому открытие становится праздником для всего театра. Спектакли, которые в прошлом сезоне ТЮЗ показал зрителю, наводят на мысль, что театр репертуарно взрослеет. Выбор, подход к репертуарной политике очень серьезно. И в основе репертуара мы ставим классические произведения. Репертуар, который был в театре, когда он был в реконструкции, очень серьезно пообносился. Это не было условий, надо было, так сказать, как-то выживать, стараться, змагаться. Новая сцена, новое оборудование, новые условия, обновленная труппа и требуют, естественно, нового репертуара. В этом сезоне какие нам ждать премьеры от ТЮЗа? Премьеры готовятся для самых маленьких детей. Мы готовим «Муху-цокотуху». Для семейного просмотра и, значит, более старшего – это «Пиноккио» Колодин, но мы берем оригинальный вариант текста. В прошлом сезоне мы выпустили 2 премьеры для средних классы. Старшие классы – это наших авторов, довольно известных, не только у нас, Пастернак, Живалевский, называется «По поводу мертвых душ» или «СОС». Такая приключенческая история, книжная немножко. И для молодежи вечерний спектакль – это «Ромео и Джульетта» по Шекспиру. Я выпустил, вот буквально 2 спектакля сыграли. Гастрольная жизнь театра также разнообразна. Для театра это очень важно. Когда мы жили, так сказать, где-то на съемной квартире, у нас не было. Когда обрели свой дом, к нам поехали гости, и мы поехали в гости. Начали свой первый
гастроли фестиваль – это в Израиле, в Иерусалиме на фестивале французской сказки. Вот сейчас уезжаем в Грузию, в Тбилиси, уезжаем в Рязань на фестиваль со спектаклями. Обязательные гастроли по областным. Гродно, Витебск, Брест, Могилев – это обязательные гастроли, такие краткосрочные. Спасибо и желаем полных залов ТЮЗу в новом театральном сезоне. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!